Прывітанне на раніцы з Белсатам. Тэхнааптымісты мінулага стагоддзя называлі інтэрнэт новай александрыйскай бібліятэкай, якая ніколі не згарыць. Жыццё ж даказала адваротнае. Інтэрнэт хутчэй нагадвае горад, які пастаянна перабудоўваюць. Ім штодня зносяць цэлыя кварталы, мяняюць шыльды, адрасы. І ўсё гэта пакуль людзі наіўна спрабуюць карыстацца старымі мапамі. Мы стварылі найбуйнейшы інфармацыйны пласт у гісторыі чалавецтва, але даверылі яго захаванне абсалютна нетрывалай інфраструктуры. Гэта ўсё роўна, што сабраць усе інтэлектуальныя скарбы свету і змясціць іх у далікатнейшы фарфор, паставіўшы яго на самы край стола. Давайте высветлім, чым хворы наш лічбавы свет і ці існуюць лекі для захавання памяці чалавецтва. Паводле справаздачы цэнтра Pew Research, 38% усіх веб-старонак 2013 года сёння выдалены. Інтэрнэт больш не памятае ўсё. Сусветнае сеціва зараз знаходзіцца ў стане прагрэсуючай лічбавай дэмінцыі, а мы стаім на парозе так званага лічбавага сярэднявечча. Гіганцкая частка навін, дзяржаўных дакументаў і навуковых прац 21 стагоддзя гарантавана пакіне пасля сябе толькі код памылка 404. Сёння каля 54% артыкулаў Вікіпедыі маюць хаця б адну мёртвую спасылку. Знікла 23% навін, 20% допісаў у Twitter. Інтэрнэт сцірае сябе хутчэй, чым захоўвае. І ўсё пералічаны гэта наступствы спасылачнай гнілі. Лінк-рот. Калі працягласць жыцця веб-старонкі не превышае 100 дзён, рэсурс даступны толькі пакуль аплачваецца яго сервер. Варта толькі стартапу абанкруціцца ці карпорацыі закрыць праект, і цэлыя пласты культуры, блогі ці гісторыі навін знікаюць літаральна у адзін клік адміністратара. Класічны і вельмі сумны прыклад. Інфраструктурная памылка сервераў кампаніі MySpace назаўсёды выдаліла больш за 50 мільёнаў музычных кампазіцый цэлага пакалення. Калі вы думаеце, што гэта праблема толькі забаўляльных ці нейкіх старых сайтаў, то вы глыбока памыляецеся. Трагедыя дабралася да самога акадэмічнага фундаменту. Страта інфармацыі пагражае акадэмічным базам праз гніль цытавання, citation rot. Даследаванне Джонатана Зітрейна вылічыла, што больш за 70% спасылак у найбуйнейшых юрыдычных і медыцынскіх дакументах ужо не працуюць. Аналіз базы архіву даказвае, што ў перыяд з 2000 па 2019 гады з сеці возникла 174 навуковых часопісы. Аналагічна 20% сучасных навуковых артыкулаў спасылаюцца на эксперыменты ці даныя, якіх больш няма на серверах. Вынікам становіцца немагчымасць пацвердзіць праўдзівасць сотен даследаванняў і дысертацый. Апроч эканомікі існуе праблема дэградацыі бітаў на ўзроўні фізічных носьбітаў, так званая гніль бітаў, біт-рот. Флэш-памяць SSD фіксуе інфармацыю за кошт захопу электрону. Без крыніцы электрычнасці гэты зарад губляецца на працягу 2-4 гадоў, выклікаючы беззваротнае выдаленне дадзеных. Тут крыецца ўражальны парадокс. Грамадства, якое штосекунду генеруе экзабайты інфармацыі, захоўвае ўласную спадчыну куды горш, чым непісьменныя манахі 12 стагоддзя. Цялячаму пергаменту ці паперы проста не патрэбна батарэйка, каб існаваць 800 гадоў запар. Аўтаматычнае архіваванне раней часткова вырашала праблему, дзякуючы рэсурсам накшталт Wayback Machine. Аднак у 2024-2026 годах інтэрнэт-краўлеры былі заблакаваныя медыа і дата-платформамі. Гэтыя рэсурсы хаваюць контент за складанымі JavaScriptамі або платным доступам, так званыя paywall, для абароны ад бясплатнага збору даных для навучання нейрасеткавых мадэляй ад OpenAI ці Meta. Адсутнасць кэш-копій у незалежных архівах вядзе да рызыкі ціхага карэктавання даных. Карпорацыі і ўлады маюць тэхнічную магчымасць задняй датай перапісаць інфармацыю на сваіх серверах і не пакінуць слядоў зменаў арыгінала. Больш за тое, прагназуецца, што новымі архіварыусамі даных неўзабаве стануць самі нейрасеткі, якія будуць самастойна вызначаць, што чалавецтва будзе памятаць, а што назаўсёды выдаліць і забудзе. Што ж нам рабіць? Фізічнае выратаванне даных патрабуе пераходу на трохузроўневую стратэгію захоўвання. На глобальным узроўні патрабуецца выкарыстанне сервісаў нязменных архіўных здымкаў і дэцэнтралізаваных пратаколаў, накшталт IPFS ці Arview. Лакальна неабходна пазбягаць закрытых фарматаў на карысць адкрытага кода, звычайны тэкст ці PDF-A, і жорстка выконваць правілы рэзервавання, так званы прынцып 3-2-1. Што датычыцца апаратнага абсталявання, для халодных архіваў трэба выключыць прымяненне SSD-дыскаў і выкарыстоўваць магнітныя LTO-стужкі, AM-дыскі ці файлавыя сістэмы з аўтаматычным выпраўленнем памылак. Галоўнае, крытычна важныя юрыдычныя або асабістыя дадзеныя абавязаны мець раздрукаваны фізічны дубль на паперы, бо таго, чаго сёння не існуе па-за межамі экрана манітора, для будучыні можа не існаваць наогул.